Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Пачнем наш выпуск з наступнага. Герой нашай перадачы быў занураны ў старажытнасці. Ён жа быў занураны у грамадскую справу, у справу асветніцтва, у справу адраджэння Беларусі. За свае толькі 38 год, бо ён спачыў ад хваробы, ён паспеў зрабіць настолькі шмат, што, можа, не зрабілі бы многія другія. І ў яго вельмі часта не было часу нават думаць, настолькі ён быў чалавек заняты многім, што нават не было магчымасці думаць пра адвечныя пытанні. Але ўсё ж наш герой знайшоў сваю сцяжыну да Бога. Герой нашага выпуску славуты Іван Луцкевіч. Вітаю вас, хвала Христу, у студыі Павел Каралёў. Я пачынаю чарговы выпуск нашай перадачы «Сябры Божай радасці». І пачнем мы з таго, што пра яго казалі, пра нашага дзеяча. Максім Гарэцкі казаў, пісьменнік: «Дзве асаблівасці кінуліся мне ў вочы на беларускім полі: еўрапейскасць выгляду і энергічнасць Івана Луцкевіча». Ну і таксама Клаўдзіуш Душдушэўскі, дзеяч, казаў наступныя радочкі пра Івана Луцкевіча. Ён пры ўсякіх магчымасцях, пры ўсякіх кірунках грамадскай палітычнай думкі праводзіў сваю лінію адраджэння беларускага народа. Я скажу, што наш герой нарадзіўся ў 1881 годзе у Шаўлі. Шаўлі — гэта сённяшні Шаўляй, горад у Літве. І менавіта і бацька нашага героя працаваў на чыгунцы, Ян Балеслаў, быў чыноўнікам, і яго пераводзілі то Шаўлі, то Лібава, Ліпай. Але гэтыя мясціны звязаныя з нашым героем. І я скажу, што недалёка ад Шаўляя, Шаўлі старажытныя, ёсць незвычайнае месца. Вельмі кранальнае, і многія там, напэўна, калі бываюць, запамінаюць на ўсё жыццё. Гэта гара Крыжоў. На адным месцы сабрана больш чым 50 000 крыжоў. І ўжо, канешне, некалькі дзесяткаў гадоў, а то і больш, ёсць ідэя, каб мог быць пастаўлены крыж у памяць братоў Луцкевічаў, або прынамсі, канешне, Івана Луцкевіча. Лепш братоў Луцкевічаў. Можа быць, калісьці яно так і станецца. Гэта будзе вельмі добрая справа. Тым больш, што яны нарадзіліся побач з гэтым горадам. Менавіта Іван, да і не толькі. І я скажу, што дзяцінства ягонае вельмі такое мілае, бо ёсць некалькі здымкаў. І паглядзіце, на адным са здымкаў мы бачым Івана, ён сядзіць унізе, а побач ягоныя сёстры. І наш герой перадачы так выглядаў. Малы хлапчук Ян, ён жа Іван. І калі ён вучыўся ў Лібаўскай гімназіі, гэта тэрыторыя Латвіі, то скажу, што ён знаёміўся з такім нацыянальным рухам і літоўцаў, і латышоў. І гэта была магчымасць задумацца, а хто я ёсць, што я ёсць, напэўна, таксама і беларус, які таксама мусіць мець свой край, сваю гісторыю, і сваю краіну. Навучаўся ён пасля у мінскай гімназіі. Ёсць некалькі здымкаў, дзе ён гімназіст, прыгожая форма, звярніце ўвагу. Тут прыгожая форма разам з братам Антонам, яны гімназісты. І, канешне, на яго вельмі паўплывалі людзі. І адзін з герояў нашай ранейшых перадачаў, Карусь Каганец, Кастравіцкі, ён прыходзіў да гімназіі, размаўляў з братамі Луцкевічамі. Яны нават стварылі гурток. І, канешне, гэты гурток, што яны дазнаваліся, што гэтыя мясціны, гэта ніякі не северо-западны край, як тады казалі, што гэта старажытнае беларуска-літоўскае каралеўства. Так ці іначай яны разумелі самабытнасць гэтага краю. І, канешне, Карусь Каганец моцна паўплываў на гэтых хлопцаў і на нашага героя. І таксама паўплываў такі калекцыянер, чалавек, які збіраў старажытнасці, Генрых Татур. Не раз Іван Луцкевіч з Генрыхам Татурам, мусіць, размаўлялі, ён бачыў гэтыя зборы, калекцыі. І, ўрэшце рэшт, наш герой стаў таксама калекцыянерам. Я
мушу сказаць таксама тое, што ён вучыўся, наш Іван Луцкевіч, гэта юрыдычны факультэт Петербургскага універсітэта, а таксама археалагічны інстытут, таксама ў Петербурзе. Вось такая, такі адукацыі ён атрымліваў. І я мушу сказаць тое, што бацькі нашага героя, Ян Баліслаў Луцкевіч, былы вайсковец, пасля чыноўнік, і, канешне, Зоф'я Лычкоўская. Ян Баліслаў быў знаёмы яшчэ з Вінцэнтам Дунінам Марцынкевічам, той нават верш яму там, скажем, дарыў, прысвячаў. Але был вдовец ён, і вось другі раз жэніцца, і Зоф'я Лычкоўская, мама нашага героя, фактычна, таму бацькі Ян Баліслаў і Зоф'я Лычкоўская. Трэба сказаць, што венчаліся яны, бацькі нашых герояў, у Радашковічах, і акурат там пасля будзе ахрышчаны Янка Купала. Таму вот такі цікавы факт, цікавы ж касцёл. І пра маму Зоф'ю Лычкоўскую трэба сказаць асобна. Сам Іван прыгадваў: вось і мама моя была вельмі пабожная, казаў Іван. А таксама прыгадвалі, што ў сваіх лістах яна сыноў сваіх даручала апецы маці Вастрабрамскай. Таму такі пачатак веры быў закладзены менавіта перш-наперш, напэўна, мамай. Была адметная гісторыя. Справа ў тым, Зоф'я Лычкоўская пакінула ліст сваім дзецям пра незвычайнае здарэнне. Калі яна сустракала 1903 год на куцю ў самым канцы 1902 года, а палове на 12 яна падышла да малітвы, да абраза. Гэта быў вобраз вось такой, як, малення чашы Хрыста. І Христос глядзіць наверх, звычайна, ось на гэтай іконе. І яна стала на малітву, быў побач ейны сын Стэфан, яшчэ адзін сын, Эмілія, дачка. І раптам яна ўбачыла, што вы думаеце? Яна ўбачыла, што вочы Хрыста глядзяць на яе. Не наверх, не да Бога Айца, а на яе. Гэта працягвалася не так шмат часу, але яна спужалася. Яна не ведала, ці бачылі тое дзеці. І яна зразумела, што найверагодна яна хацела прасіць пра не самыя патрэбныя рэчы, пра дробныя рэчы. У яе была нават думка прасіць пра тое, каб, ведаеце, 12 ночы, чароўны дзень, прага спаўнення жаданняў. Яна хацела прасіць нават пра выйгрыш у латарэі. Але зразумела, што гэта не тое, пра што трэба прасіць. І яна пасля так пісала ў гэтым лісце да дзяцей. Таму, дарагія дзеці, ніколі не прасіце Бога пра усялякія дробныя справы, а толькі пра ягоную святую ласку і абарону. І ў гэтым жа годзе, пасля, які наступіў 1903 годзе, ейны сын Іван, наш герой, будзе арыштаваны, будзе пасаджаны ў турму, ў вязніцу. Там у вязніцы, это ж былі падзеі амаль што рэвалюцыйныя ж пачыналіся. І ён патрапіць у камеру, так ці іначай ён захварэе у турме на сухоты, туберкулёз. Мы ж ведаем, што Богданович памёр ад сухоту, але ж не толькі ён адзін, многія нашы дзечы. І сидзеў ён, дарэчы, у славутых крестах у Петербурзе, такая турма. Дык вось, пасля Антон Луцкевіч, ейны другі сын, будзе арыштаваны, бо ўсіх многіх захапіў рэвалюцыйныя такія падзеі. Гэта не яны выключэнне, был і Купала, які таксама далучаўся крыху да гэтай справы, Колас, але вось і наш герой таксама, Іван Луцкевіч. Я скажу, што вот такі ліст і такая падзея, якая звязаная з Зоф'яй Лычкоўскай, яно збераглося. Нам важна пра гэта памятаць. Наш герой Іван Луцкевіч быў творчы чалавек, і прыгадвалі, што падчас рэвалюцыйных падзеяў ён мог прайсці на завод, каб зрабіць там ці то забастоўку, ці то яшчэ штосьці, прамовы, але як зайсці? Ён апранаўся вельмі багата, шыкоўна, з нейкай такое, ведаеце, футра такое. І яго прапускалі як нейкага пана, як нейкі вялікі чыноўнік ці хтосьці вельмі знаны. Ён прыходзіў, скідваў гэты вопратку і прамаўляў. Такі творчы чалавек.
трэба сказаць, што, канешне, мы ведаем, што падзеі рэвалюцыі 1905-1906 года не адбыліся, і для нас важна, што Іван Луцкевіч далучаецца да культурнай працы. І фактычна ён стваральнік адной з першых беларускіх газет, называлася яна «Наша Ніва». І ў той час гэта была газета, праз якую сталіся вядомыя зоркі Якуб Колас, Максім Богданович, Янка Купала, Алаіза Пашкевіч-цётка, Змятрок Бядуля, Максім Гарэцкі, можна працягваць. І гэтую газету зрабіў менавіта наш герой Іван Луцкевіч, але не адзін, разам са сваімі сябрамі, да і з братам. Я скажу, што нават таго ж Богдановича, калі прыгадаць, то менавіта яго прытулілі Луцкевіч у сваіх сваякоў у Ракуцёўшчыне падмаладзечна, каб ён пабачыў славутую, цікавую Беларусь. І як прыгадвалі на той час Максім Гарэцкі пра кватэру нашага героя Івана, да яго брата Антона, гэта ў Вільні, вуліца Віленская, нумар 33. Адрес вельмі важны, пра яго ведалі амаль усе ў той час беларускія дзеячы, класікі нашы сённяшнія, Віленская, 33. Так вот казаў Максім Гарэцкі: «Знакаміты ў нашым руху кватэра. Сюды ішоў кожны беларус, быўшы праездам у Вільні. Сюды ішоў кожны паступовы грамадзянін краю, каб пагаманіць аб справах краю». Так вот ён казал. І скажу, што яны ж зрабілі пэўны подзвіг, можна сказаць. Яны выцягнулі Янку Купалу, той працаваў на броварах, пісаў вершы ў газету, але ўсё ж не менш, чым 3 бровары. Спіртзаводы Купала там працаваў, зазнаў такога пекла, якога не бачыў дагэтуль, так пісаў наш Купала. Цяжка яму было. Лічыцца, што 4 бровары зведаў. І яны яго выцягнулі з тых бровараў, запрасілі ў рэдакцыю, на працу, у газету, і Купала далучыўся. Купала, канешне, быў хлопец з характарам, і таму ён напісаў такую эпіграму. Ёсць меркаванне даследчыкаў, што яна найверагодна пра Івана Луцкевіча. Ёсць такое найбольш верагодная версія. Што ж пісаў Купала? Ён і работнік грамадзянскі, мужыцкі пан, і служка панскі, і антыквар, і археолог, і бібліёлаг, і філёлаг. І быў бы слаўны ён зусім, каб быў чым-колечы адным. Мы разумеем, што сапраўды наш герой Іван Луцкевіч быў чалавек разнастайны. Яму прыходзілася хапацца за многае. І тут в этой эпіграме жартоўны Купала, канешне, быў і правы, але не правы. Таму што все ж, калі б не гэты чалавек, які хапаўся за ўсё, каб аплаціць рэдакцыю, газету, то не працаваў бы Купала ў гэтай газеце, не працавалі другія б нашы класікі будучыя. Таму все ж тут Іван як мог круціўся, каб зрабіць належную справу. І таксама скажу яшчэ момант, што адна адрозненне ў прозвішчы Купала Луцевіч, а наш герой Луцкевіч, адна літара. І ёсць версія, што Купала мог загінуць, это іншая тэма, мы пра яе зараз размаўляць не будзем, але ёсць дапушчэнне, што ў свой час, ужо ў 42-м годзе, там была памылка Луцевіч на Луцкевіч. Хто захоча, той пацікавіцца, але такая загадка застаецца. Але это ўжо пра гібель Купалы. Это іншая тэма. У Івана Луцкевіча, апроч брата Антона, быў яшчэ брат Стэфан, малодшы брат. Ён стаўся доктарам. І адбылася адметная гісторыя. Калі першыя 2 браты дапамаглі Купалу стаць творцам, дапамагчы зрабіць яму кар'еру, то 3-й брат уратаваў Стэфан жыццё Янку Купалу. Калі ў 1930 годзе Купала пад ціскам рэпрэсіяў робіць спробу самагубства, то мама Янкі Купалы пабегла хуценька да суседзяў, да Стэфана Луцкевіча, які змог Купалу і ўратаваць. І я таксама мушу сказаць, што наш герой адкрывае першую беларускую гімназію Вільні, і пры ягонай удзеле адкрываюцца беларускія школкі. І ввогуле казалі, што наш класік меў прадбачанне. І Александр Уласаў, выдавец, таксама казаў, што Іван Луцкевіч казаў: «Лезьце ў базылянскія муры, яны нашыя».
А базылянскія муры мы ведаем, што гэта былы манастыр, вось там былі філаматы філарэты ў вязніцы. Карацей кажучы, і менавіта там была створана беларуская гімназія. Да і музей старажытнасцяў пасля таксама там знаходзілася імя Івана Луцкевіча. Таму вот такая прарочыя нейкія словы ён казаў. І настолькі ён хацеў, каб былі беларускія школкі, нават за некалькі дзён да сваёй смерці, калі паміраў, непростая там была сітуацыя, ён казаў, прыгадвалі ягоныя словы: трэба парупіцца аб тым, каб ва ўсіх гарадах Беларусі адчыніліся беларускія сярэднія школы. Бо мы ведаем, што калі будуць гэтай сярэдняй школы, тады меркаваў Іван Луцкевіч, беларускія школы, то будзе шанаванне роднай зямлі і роднага слова. Яно спраўдзілася, так ці іначай, вось шмат у чым, прынамсі. Таксама скажу, што пра яго казалі, ёсць успаміны Яна Станкевіча, такія радочкі. Усёй сваёй дзейнасці, стыкаючыся з рознымі людзьмі, Іван Луцкевіч быў і з мужиком мужик, з панам пан, з праваслаўным праваслаўны, з каталіком каталік, з пратэстантам пратэстант і гэтак далі, але з усімі заставаўся беларусам. Як тут не прыгадаць словы апостола Паўла ў першым пасланні да карынцянаў, 9 глава, 20, там 22 верш. Для ўсіх я зрабіўся усім, каб уратаваць па крайняй меры і некаторых. Для ўсіх зрабіўся ўсім. Тут Іван Луцкевіч у грамадскай справе быў такім чалавекам, у беларускай. Я мушу сказаць, што, канешне, ён быў для розных вернікаў сваім, але ўсё ж ён меў сентымент, і гэта мусім сказаць, да грэка-каталіцкай царквы, бачыў у гэтым такое, што было шанаванне беларускага слова, і таму моцна спрычыніўся да адраджэння грэка-каталіцкай царквы ў Беларусі. Пры гэтым мусім азначыць, што ён не быў вернікам, ён наўрад ці пасля наведваў набажэнствы. Гэта была менавіта такое, палітычнае ягонае бачанне, што патрэбна, але пытанне веры заставалася пакуль што да яго забытым. З дзяцінства, з часоў дзяцінства потом засталося забытым, да пары да часу. І, канешне, ён быў звязаны з мітрапалітам Андрэем Шептыцкім, вось галіцкі такі мітрапаліт, даволі вядомая асоба, і настолькі ён там вось старажытнасці, яны кантактавалі, ён перадаваў старажытнасці, што нават збераглося пасведчанне захавальніка беларускага аддзела Львоўскага касцёльнага музея. То бок быў нават беларускі аддзел у гэтым вялікім музеі. І я скажу яшчэ пару слоў пра Антона, пра брата нашага героя. Казалі, што Іван, ён палымяны, ён прамаўляе, ён настолькі запальвае сэрцы людзей, ён не пісаў нейкі моцна працы, ён прамаўляў. А Антон Луцкевіч быў як мурашка, руплівы, які пісаў, апрацоўваў тэксты. І мы ведаем, што Антон Луцкевіч быў адным з тых, хто перакладаў разам з Лукашам Дзекуць-Малеем Евангелие на беларускую мову, якое пасля было выдадзена, прынамсі Хельсінкі, 1931 год было там выдадзена гэта Евангелие. Дарэчы, пра Лукаша Дзекуць-Малея у нас ёсць асобны выпуск, паглядзіце, я думаю, вам будзе цікава. І найгалоўная справа Івана Луцкевіча тое, што ён стварыў музей, фактычна велізарныя калекцыі. І для гэтага музея ён аб'язджаў всю Беларусь, шукаў гэтай памяткі, старажытнасці, бо ён жа археолог фактычна па адукацыі, у тым ліку. Вось. І жартавалі, што Іван ведаюць на Беларусі 10% жыхароў з твару. Это значыць, кожнага 10-га ён ведае з твару. Пазнае. Бо ён надзвычай меў шырокія такія знаёмствы. Вот так вот жартавалі. Я думаю, што яно не звыш далёка ад праўды, гэтыя такія жарты. Што ж было ў музеі Івана Луцкевіча? Тады ён не быў аформлены афіцыйным як музей, это потом Антон афармляў, брат. Але што ж там знаходзілася? Там знаходзіліся сярэднявечныя печаткі, манеты, слуцкія паясы, галаснікі з каложы, каложскай царквы, рукапісныя кнігі старадрукі, выданні з Карыны, лічыцца, што там былі. Нават татарскі аль-кітаб,
гэта святыя кнігі, розныя кнігі, якія былі напісаны такой арабскай вязю, але па-беларуску. Іван Луцкевіч адзін з тых, хто прыадкрыл беларусам, ну і не толькі беларусам, але і татарам, што вот такія кнігі напісаныя, ну, па-беларуску, па факце. Не ён гэта адкрыл, канешне, але ён у тым ліку звярнуў увагу на гэтыя кнігі, і ён нават іх захоўваў, ну, зберагаў. Так вось, музей налічваў, ну, ёсць розныя немножко падлікі, але больш чым 13 тысяч адзінак захоўвання пасля вось гэты музей. Архіў музея каля 9 тысяч адзінак, ну, прынамсі, вось велізарнай лічбы, так? Бібліятэка, кажуць, налічвала каля 14 тысячаў тамоў. Можа, лічбы крыху адрозніваюцца, але ўсё ж какое-то велізарнае такое багацце. Былі там і абразы. Для нас, беларусаў, вельмі важна. Там былі скульптуры, выявы святых. І некаторыя гэтай скульптуры, ды і не толькі, знаходзяцца ў нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. А яны калісьці былі ў зборы, вось, Івана Луцкевіча, ён гэта захоўваў для нас. Ну і ёсць цікавыя ўспаміны з Метрака Бядулі, нашага класіка, які патрапіў упершыню ў рэдакцыю газеты «Наша Ніва» 1912 год. І там, вакол яго, зачытаю: «Ціха, поўнач. Я сяджу адзін у рэдакцыі, агонь вялікай лямпы кідае нейкае таемнае святло з-пад блакітнага каўпака на сцены і шафы. На сценах вісяць абразы даўнейшых беларускіх князёў, старасветскія беларускія вопраткі, шаблі, шаломы, панцыр ваякаў 16 стагоддзя, розныя тканіны народнай беларускай творчасці, паясы слуцкія, дываны, разьба розная. Жывая паэма старыны». І тут яго ствараецца ўражанне з Метрака Бядулі, што гэтыя выявы з гэтых палотнаў, гэтыя даспехі, яны ажываюць. Яны пачынаюць там брынчэць, звінець. Ажывае ўсё вакол. І ён працягвае з Метрак Бядуля: «І жудасна мне робіцца, усхапіўся я. Ціха. Толькі цень мой дрыжыць па абразах беларускіх князёў. Сур'ёзна пазіраюць іх вочы, свеціцца ў іх моц і адвага». І з Метрак Бядуля кажа: «Святое гэта месца. Нейкая гарячая хваля абнімае мяне ўсяго. Божа, гэта ж тут пачатак адраджэння цэлага народа. Гэта ж прамень шчырага парыву беларускіх сыноў. Гэта ж тут працуе сям'я маладых сіл, которые не шкадуюць ахвяраваць сваё жыццё, сваё шчасце за вялікі беларускі народ». Фактычна, ў гэтым пакоі, у гэтай рэдакцыі, сярод збораў, ну і мы разумеем, што перш-наперш збору Івана Луцкевіча, вось у гэтым пакойчыку фактычна адбывалася паступовае адраджэнне цэлага беларускага народу. Это казаў з Метрак Бядуля. Менавіта у музеі Івана Луцкевіча зберагліся святыя для беларусаў рукапісы Янкі Купалы, рукапіс кнігі «Паўлінка», славутая п'еса, «Шляхам жыцця», «Сон на кургане». І вось гэтыя кнігі былі аддадзены Купалам на дэпазіт свайму сябру душэўскаму, пасля ён у музей перадал. Сёння яны знаходзяцца ў Беларусі, у Мінску, у музеі Янкі Купалы. Таму вось гэта збераглося ў тым ліку дзякуючы музею Івана Луцкевіча. Ну і, канешне, я скажу, што ён вяртаў, наш герой, спадчыну нам, беларусаў. Ёсць вельмі характэрны момант, калі ён дазнаўся, што ў Кракаве можна набыць статут Великага княства літоўскага 16 стагоддзя. Мы ж памятаем, што даследчыкі мяркуюць, што ён напісаны акурат на старабеларускай мове, то ён нелегальна пераходзіць мяжу з расійскай імперыяй і Аўстра-Венгрыі, патрапляе ў Кракаў, купляе гэтую кнігу, вяртаецца также нелегальна назад, прывозіць у Вільню. Вось, зберагае гэты статут. І па шчырасці, калі у меня ёсць пэўны свой вобраз, як мог выглядаць помнік Івану Луцкевічу, калі ён калі-небудзь будзе пастаўлены ў нас у Беларусі. Канешне, могуць быць розныя варыянты, і скульптары могуць прапаноўваць сваё бачанне, а маё асабістае, хоць не скульптара, але даследчыка, музеязнаўцы, такое. Я уяўляю Луцкевіча, чалавек няўрымслівы, чалавек, які знаходзіцца, каб была бачна хваравітасць, бо ён хварэў на туберкулёз, на сухоты. Я уяўляю, што
бачна, што вопратка можа быць дзесьці падраная, бо гэта нелегальныя пераходы яго ж былі. Вось, абутак пашкоджаны, бо прыгадвалі, што часам ён не мог памяняць той абутак, бо і ў дарозе был, і грошаў не хапала. Але галоўнае, ён трымае тут дзесьці ў сябе, можа так вось выглядвае статут ВКЛ. Ён вяртае нам нашу спадчыну. Вот такі вобраз Івана Луцкевіча мне ўяўляецца для помніка. Я скажу, што Эдвард Будзька казаў такія радкі пра нашага героя. Часта знерваваны, а яшчэ часцей недаеўшы, згаладаўшы, збедаваны, надарваў сваё жыццё і суход сабе нагнаў. Ну, я, канешне, скажу, каб не было, я толькі такі алей, прыгожыя словы пра нашага героя. Ёсць жа і крытыка, знаходзяцца людзі, якія яго крытыкавалі. Вось. І як тут не прыгадаць успаміны Паўліны Мядзёлкі, даволі вядомай актрысы, дзеячкі беларускай. Яна ў сваіх успамінах казала наступныя радочкі пра тое, як пра Івана Луцкевіча. Ён бадзяўся па панскіх маёнтках, вынюхваў, дзе якія ёсць каштоўныя для музея рэчы, і або выцягваў задарма, або купляў за мізэрную цану. Не самыя прыгожыя словы, але я тут скажу, што мы ж ведаем, што ён часта свае грошы аддавал, найперш свае грошы. Мала таго, его прасіла, допустим, прыслуга, якая яго служыла, набыць на рынку якуйсьці прадукты. Ён шоў, вяртаўся позна, без прадукту, кажа, за ту якую каштоўную рэч вось набыў. І заставаўся паўгалодны. Але Мядзёлка кажа вот так вот, вось, што выцаганьваў там задарма, або купляў за мізэрную цану. Часта перапрадаваў рэчы, якія не мелі вартасці для беларускага музею. І вот наступная яна расказвае пра жырандолю. Такое наверсе асвятляе жырандоля. Якісь час там вісела у музеі велізарная жырандоля, змайстраваная з выразаных у форме лісцікаў бляшак. Нарэшце яе пабачыла ўжо звісаючай са столі на самым сяродку кафедральнага віленскага касцёла. Луцкевіч угаварыў прылата Савіцкага, які лічуўся пробачам катедры, што гэта жырандоля вельмі каштоўная мастацкая работа вядомага майстра 16 стагоддзя. І катедра ж сама па сабе была музеем, у нейкім сэнсе шмат багацця. І экскурсіі з розных гарадоў ніколі не абмінаюць катедры, каб не агледзець усё ў ёй уважна. Каб упрыгожыць катедру новымі цікавымі экспанатамі, прылад Савіцкі купіў гэту жырандолю за 750 рублёў і павесіў ёю ў цэнтры катедры. Неўзабаве катедру наведалі выдатныя мастацазнаўцы з Варшавы і Кракава. Далі вельмі забаўна, як па мне. А што гэта за барахло? Здзіўлена пытаюць спецыялісты па мастацтве, глянуўшы на жырандолю. Прылад, абураны іх невуцтвам, з гордасцю называе імя выдатнага майстра 16 стагоддзя. А ты і кажуць: які дурань вам гэта сказаў? Рассмяяліся знаўцы. Вас ашукалі. Зніміце гэту дрэнь, які псуе ўвесь выгляд катедры. Ну і сярдзіты ж быў Савіцкі на Луцкевіча. Ну і кляў жа яго за свой канфуз. Лотар, галган, ашуст. А Іван пахіхікавал, паціраючы рукі. А чым бы я заплаціў доўг з Намяроўскаму за друкаванне нашай Нівы, газету, тут пачатку 20 стагоддзя. І, па-першае, мы мусім разумець, што Мядзёлка, як многія кажуць, што ейны ўспаміны не абавязкова праўдзівы на 100%, мякка кажучы. Там штосьці можа быць і не зусім так. Это раз момант. Ну, а другі момант, важна сказаць, што сапраўды хораша працаваць у газеце, менавіта пісаць вершы, чакаць сваіх публікацыяў, вось, радавацца асобніку са сваім вершам, а паспрабуйце знайсці грошы, аплаціць гэтыя наклады, тыражы, вось, у пэўны час менавіта плаціць. І, магчыма, сапраўды Іван вось так вось, ашукаў, магчыма. Але я кажу, што это толькі па ўспамінах Паўліны Мядзёлкі ёсць такое, а там ім нельга давяраць. Не то, што шукаў, але, канешне, словы, ёсць проста факт, які я вот вам назваў. Мы ж мусім разумець, што Іван таксама мог быць далёкі ад веры у той час, а тэрміны маглі падціскаць. Прынамсі, Мядзёлка пра гэта піша.
да ўспамінаў Паўліны Мядзёлкі таксама трэба ставіцца сапраўды вельмі крытычна, бо фактычна там ёсць і несупадзенне, бо калі друкаваў газету, вось і в успамінах ёсць пра тое, што мусіў аплаціць Знамяроўскаму вось гэты тыраж, Іван Луцкевіч ужо, можа, і спачыў. Таму так ці іначай, да і сама Мядзёлка фактычна закрэсліла простым там чырвоным алоўкам гэтыя радочкі, і таму магчыма, што гэта сапраўды нейкая, можа, недарэчнасць або проста вот нейкая памылка. Прынамсі застаецца пэўная загадка. Яна піша пра тое, што Іван таксама казаў ёй, што важна увайсці ў давер да Магдалены Радзівіл, бо тая арыстакратка мае сентымент да беларускага, і каб увайсці ў давер, яна можа і ахвяроўваць больш на беларускую справу. І Мядзёлку захвочваў, кажа, што Магдалена Радзівіл вельмі рэлігійная, таму вам трэба будзе ў касцёл часцей хадзіць і набыць ружанец сабе. Мядзёлка не моцна гэта хацела рабіць, але вось кажа, што такая прапанова была ад Івана Луцкевіча. Таксама чалавек, які мае шэраг пазыкаў і трымае гэтую беларускую справу, шукае, як это закрыць гэтыя дзюркі, так скажам, вот фінансавыя. Дарэчы, пра Магдалену Радзівіл у нас ёсць асобны выпуск, паглядзіце, я думаю, вам будзе таксама вельмі цікава. Ну і у рэшце рэшт, адкуль жа мы ведаем пра тое, як Іван Луцкевіч прыйшоў, навярнуўся зноў да веры? Дзякуючы каханню, бо ягоная каханая, нарачоная, гэта была Юліяна Вітан-Дубікаўская. Тады яна ў дзявоцтве менавіта у той час з Іванам Луцкевічам, ейнае прозвішча дзявочая Мэнкі. Яна настаўніца, перакладчыца, мастацтвазнавец, і з цікавасцю да мастацтва яна акурат і пазнаёмілася з Іванам Луцкевічам, і запалілася каханне. Для нас ён Іван, хаця часта ў лістах ён пісаў Ян, ну вельмі часта Ян, а для яе гэта быў любы Яська, Ясенька. І я скажу, што ёсць цудоўныя ейны ўспаміны Юліяны Мэнкі, прачытайце, вось называецца «Мае ўспаміны». І от не раз чытаў я гэтую кніжку і кожны раз захопліваешся, кожны раз зачытваешся. І вельмі яна такая эмацыйная, вельмі класная кніга. Знайдзіце, яна ў інтэрнэце ёсць, абавязкова пачытайце. Як тут не прыгадаць, што ў чырвоным касцёле ў свой час вядомая наша актрыса Галіна Дзягілева ставіла такую пастаноўку ў Віленскім мроі, дзе вот менавіта грала Юліяну Мэнкі. І сама Юліяна Мэнкі была лютэранка, пратэстантка, вось такога нямецкага роду, і габрэйскі род так крыху, і нямецкага роду. І цікава тое, што калі яна пасля службы шла да касцёла, вось, ну ведаеце, на свята, на каляды, і ёсць такія ўспаміны, што ці пойдзеце на пастэрку, вось такую святочную, свята ў Вастрабрамскім касцёле. І Іван Луцкевіч казаў: ну калі пані ідзе, то я пайду, але ж у вашай хаце дзіўныя абычаі. Перад вячэрай усе былі ў кірсе, ну кірха, а цяпер у касцёл на пастэрку дзіцё. І Юліяна казала: ну памаліцца ніколі не перашкаджае, усюды той жа ойча наш кажуць. А да пастэркі я змалку прывыкла. Ну дык ідёмце, сказал Іван. І я скажу пра Юліяну, магчыма, будзе асобны выпуск, там вельмі цікавыя сапраўды ёсць звесткі. А я скажу, што яны хацелі павянчацца, але так вот не складвалася па розных прычынах. Іван і Юліяна, всё не склалася гэтае вянчанне, але ён ёй падарыў пярсцёнак. І вось у свой час, каля дзесятка год назад, ну крыху менш, у Дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы была выстава, якую пашчасціла і мне рабіць. Гэтая выстава называлася «У народ і край свой толькі веру». Это радкі Купалы. Але адным з герояў фактычна быў Іван Луцкевіч. І там упершыню дэманстравалася найкаштоўнейшая сямейная рэліквія, а гэта быў пярсцёнак, які дарыў сваёй нарачонай Іван. І вы зараз гэты пярсцёнак можете ўбачыць на выяве, як ён выглядае. Ён захоўваецца ў сям'і.
Але мы ведаем, што Іван хварэў, яму было непроста. Юліяна глядзела, што найчасцей гэта такі кашаль моцны, яна перажывала. І ўрэшце рэшт быў такі добры доктар Карл Брок. Это был Першая сусветная вайна. І яна фактычна, Юліяна умудрылася зрабіць так, каб Івана паслухалі. Яна арганізавала сустрэчу, хаця Іван не ведаў, што там будзе доктар. Пакінула, яна потом паразмаўляў доктар з Іванам, выслухаў, паслухаў, як ён з гэтымі лёгкімі, і апынулася, што лёгкіх вобмаль, амаль няма. Настолькі яны пашкоджаны. І Іван уцёк, не хацеў лічыцца, хацеў справамі займацца, а тут да дактароў яго цягнуць. Ведаеце, ёсць такая рыса характару, хапае такога. Бывае, канешне. Вот, і не толькі ў Івана, таму трэба сачыць за здароўем, канешне. І доктар казаў, Юліяна казала доктару, што ён не хоча лічыцца, кажа, я мусіла з гэтым пагадзіцца, што нічога не зробіш. Я згодная з ягонымі словамі. Ён стаіць на сваім фронце, менавіта культурніцкім, так скажам, і пакінуць яго не мае права. І гэты доктар кажа, можа, па-свойму, ён і мае рацыю. За гэткае становішча ён заслугоўвае пашану. Так, ён траціць свае апошнія сілы, можна толькі паздзіўляцца ягонай моцы духа. Ведаеце, для гэткіх людзей, кажа доктар, я маю асаблівую пашану, якія, забываючыся аб сябе, служаць сваёй бацькаўшчыне. Але вельмі часта такія людзі не дачакаліся добрых навінаў, а наадварот сумныя падзеі былі. І ён зычыў доктар Брок, Карл Брок. Цікава даведацца лёс гэтага доктара, ён дапамагаў многім тут. І вашаму другу магу толькі зычыць, каб ён адышоў з веры ў здзяйсненне сваіх ідэалаў. І мы ведаем, што ўсе прыходзілі да Івана Луцкевіча. На гэтай Віленскай 33 настолькі шмат людзей збіралася. А Іван ужо был хворы і лежачы. І выглядаў, канешне, вельмі сумна. І мы ведаем, што ў гэты час, 19-й год, у 20-й тыя гады, Вільня была занята бальшавікамі, у свой час бальшавікі, пасля польскія войскі, мянялася там. І некалькі разоў прыходзілі з вопшукамі у часы бальшавікоў да Івана. Вопшукі былі для яго вельмі непростыя, складаныя, заўсёды была такое, нервовасць, бо ўсе чакалі гэтых вопшукаў. І в адзін з апошніх такіх падзеяў, калі нагрянулі, там была падслухана пасля, чулі такую размову, што было у Івана падчас гэтых вопшукаў. Размова. Што ж нам рабіць з ім? Забіраць? Па што? Бачыш? І так дохне. Так хай дохне на месцы, чымся нам мёртвае цела цягаць. І Івана не зачапілі, ён застаўся. Ён моцна кашляў, фактычна як лёгкімі нават. Трэба сказаць, што стаўленне Івана да рэлігіі было няпростым. Юліяна Менке кажа, што Іван, як частка інтэлігента ў нашым краі, адносіліся да касцёла з пашанай, як да векавой традыцыі. Перанятыя ад дзядоў і сям'і прызнавалі вялікае значэнне арганізацыі касцёла і царквы ва ўзгадаванні рэлігійных і маральных вартасцяў, як і патрыятычных пачуццяў шырокіх народных масаў. І для беларусаў ён жадаў незалежнай народнай беларускай царквы ці касцёла, каб яны выхоўвалі беларускія народныя масы. Асабіста Іван над рэлігійнымі і метафізічнымі пытаннямі не задумваўся. Яго жывая дзейная натура не мела містычнага нахілу, і ён, як разумовы прыхільнік сацыялістычных тэорый, адышоў ад касцёла і ўжо шмат гадоў не быў на споведзі, хоць урачыстыя набажэнствы на яго рабілі вялікае ўражанне. Але Юліяна Менке, на маю думку, зрабіла пэўны подзвіг, бо яна праз ейныя малітвы, і гэта ж каханне, накахала яго. А уявіце, як цяжка кахаць чалавека, які ты ведаеш, што ён памрэ. Бо ён не хоча лічыцца наадрэз, проста ніякім чынам. А яна казала, аднак я ведала, што ў душы яго, хоць прыглушаная попелам часу, тлела вера дзіцячых гадоў, якая яму была прышчепленая ў доме бацькоў, і трэба было любячай рукой здзьмухнуць гэты попел часу, каб полымя веры ізноў ажыло і асвяціла яму дарогу да Бога і яго міласці.
І ў свой час, калі яна ўжо спадзявалася арганізаваць вось гэтыя споведь прычасце, каб ён не сышоў, не памёр без прычасця, добрая служанка, якая рупліва працавала у Івана Луцкевіча не столькі за грошы, колькі за прывязанасць, гэта была Пятруся такая, то яна сказала: пан Іван, просто без Юліаны Менкі, яна хацела падрыхтаваць акуратна гэта все, а яна просто сказала: пан Іван, было б добра паклікаць ксяндза, каб удзяліў пану святых сакраментаў, гэта памагае хворым. І ён кажа: мусіць, мяне ты ўжо хаваць хочаш, з дакорам казаў Іван. Не, я пакуль што паміраць не збіраюся, і не дуры ты мне галавамі сваімі ксяндзамі. А пасля Юліяна, калі даведалася, яна таксама вырашыла тое самае сказаць Івану, што трэба. А Іван кажа: бачу, і пані слуга аднай думкі, мусі я вам абрыд маёй хваробы, што ўжо ксяндза справодзіць хочаце. Вось лепш бы парупіліся, каб мяне адпаведна карміць, каб я хутчэй набраўся сілы, а то пры вашай ежы ногі сапраўды працягнуць можна. А Юліяна гэтай вымовы казала: хворага мяне часта даводзілі да слёзаў, я не ведала, як здабыць для яго лепшую ежу. Была Першая сусветная вайна, вялікія праблемы з харчаваннем. І, дарэчы, Іван умудрыўся яшчэ ў той час зрабіць сталоўкі такія, каб харчавалі беларусаў, каб рабілі ежу. І заўсёды прасіў Юліяну, каб яна хораша глядзела, каб хапала мяса, каб былі добрыя гэтыя магчымасць падсілкавацца людзям. Бо казаў, што калі будзе добрая ежа, будуць хваліць беларусу, будуць хваліць іх руплівасць, іх працу. Так ці іначай, вось Юліяна старалася нават адшукаць ежу, і Іван не прымаў гэту ежу ад яе, то яна давала, што гэта прыслуга адшукала, знайшла. Так вот. Яна размаўляла, канешне, і з ксяндзом Адамам Станкевічам, вось, каб, магчыма, мог падрыхтаваць да прыняцця святых тайнаў. Ён абяцаў, Адам Станкевіч, пагутарыць з Іванам, але потым казаў, што з мноства чужых людзей пры цяперашнім настроі Івана ён дасягнуць нічога не можа. Але ўсё ж атрымалася Івану наблізіцца да Бога. І ўсё ж Юліяне Менкі атрымалася угаварыць Івана Луцкевіча на лячэнне ў Закапаны. Закапаны – гэта Польшча, мясціны, якія Татры, горы, горнае паветра, вельмі карысныя. І можна было паехаць у санаторый на лячэнне. І фактычна Івана на гэты санаторый, каб выехаць, трэба было нават амаль што несці. Его трэба было дапамагаць апранаць, настолькі ён быў змучаны фактычна вось гэтай хваробай. І, канешне, за яго маліліся ў Вільні. І Юліяна зрабіла так, каб каля Маці Божай Вастрабрамскай былі малітвы. І казала яна Пятрусі, которая дапамагала Івану па гаспадарцы: вось маеш грошы, пастаў свечу ў Вастрабрамскай, каб яна памагла. Тая кажа: добра, пані, яна як маці дапаможа. І ўрэшце рэшт у Закапаны, калі Іван паехаў, а мы бачым здымак вельмі прыгожы, дзе Юліяна і ейная сестра Ляля. І менавіта Ляля паехала з Іванам, бо сама таксама хварэла крыху і было цяжка ёй на аздараўленне. І калі Іван прыехаў туды, яму стала моцна кепска, настолькі кепска, што фактычна яго хацелі нават санаторыі ўжо прыбіраць, бо фактычна чалавек паміраў. І Юліяна прыязджае ў Закапаны, і менавіта прыходзячы да яго, яна знайшла тыя словы, вось, пра ягоную маму, пра Зофію, як яна навучала яго малітвам. І яна фактычна сказала, вось ёсць у ўспамінах: я пацалавала яму вочы і перахрысціла яго, Юліяна прыгадвае, чаго раней ніколі не рабіла, што перахрысціла. Ён тады ўзяў маю руку, пацалаваў і сказаў: дзякуй табе.
Але стан яго быў настолькі непросты. Худы твар, выступалі скулы, вусны тонкі, нос завостраны, вочы запалы. Мы бачым гэтую выяву, як непроста выглядаў Іван. І нават у той час ён все роўна клапаціўся пра Беларусь, пра беларускую справу. І Ляля Менке казала, а ён, цытата, а ён ні аб кім не забываўся, усім цікавіўся, усё памятаў, да самай свае смерці жыў толькі справай і для справай. Юліяна Менке праводзіла шмат часу каля Івана Луцкевіча. І ўрэшце рэшт у іх была сумесная малітва. Ясенька, сказала я, вось звоніць на анёл панскі. Было адкрытае в акно і было чутно. Ці мы не змовім за душу твою мамы пацеры? А ты знаеш анёл панскі? А як жа? Ну так кажы. І яны маліліся. Скончыўшы анёл панскі, Юліяна кажа, я пачала галасней адмаўляць ойчы наш. Калі я сказала словы, адпусці нам віны нашы, я пачула, як Іван ціха іх паўтарыў. Я глянула на яго, дзве слязы каціліся па ягоным твары, і ён далей паўтараў за мной словы малітвы да канца. Я ўзрушана нахілілася да яго і са слязьмі пацалавала яму руку. Чаму ты плачаш, Юленька? Ціха спытаў Іван. Ах, Яська, гэта слёзы радасці, што мы злучыліся ў малітве. Подзвіг Юліяны Менке, яна вярталася і так казала. Я ішла дарогою і дзякавала ў душы ягонай маці, бо гэта яна нам дапамагла, і плакала ад узрушення і ціхага жалю, бо ведала, што хутка ён нас пакіне назаўсёды. Мама Івана Луцкевіча яму прыснілася. І фактычна праз маму, праз Бога галоўнае, адбываецца паступовая такая, калі душа навяртаецца да Бога. Дактары казалі, што гэта унікальны выпадак, таму што ён настолькі быў слабы і цяжкі з хваробы. Доктар там мясцовы, закапаны, казаў, мушы пані Юліяне сказаць, што сілы нашага хворага з кожным днём таюць. Яго падтрымлівае толькі радасць і надзея. Гэта для мяне, як лекара, рэдкі выпадак. Каб гэтак цяжкі хворы быў у такім добрым настроі. Іван верыў, што ён ачуняе, што будзе здаровы, што вернецца, што яны ажэняцца, што будзе вянчанне, што будзе весельнае падарожжа. Ён перажываў той час, каб у Беларусь на перамовах тады версальскіх пра яе казалі, каб яна здабыла сваю дзяржаўнасць. А Юліяна старалася скіраваць яго да малітвы, бо былі лічаныя дні жыцця Івана. Яна чытала яму Евангелие, прачытала Нагорную пропаведь, пасланне першае да Карынцінаў, главу 13, 15 раздзел Евангелия ад Яна. Іван слухаў уважна. І вось цытата. Калі я прачытала 13 стих з 15 раздзела Яна, Іван сказаў, паўтары яшчэ раз. І я прачытала. Ніхто не мае любові большай за тую, калі хто аддасць душу за другаў сваіх. Тады Іван сказаў, вось ніколі не знаходзіў часу, каб заглянуць сюды, а колькі тут глыбіні у адным толькі генным сказе. І таксама яна яму чытала, каб змяніць ягоныя думкі, вярнуць яму добры настрой. Я пачала чытаць Евангелие ад Лукі аб нараджэнні Хрыста, дзе зямля і неба лікуюць. Юліяна размаўляла з ксяндзом і папрасіла, каб той пазнаёміўся з Іванам. Той пазнаёміўся з Іванам, прыйшоў з візітай. І яны размаўлялі на розныя тэмы. І паступова ўсё больш скіроўвалася размовы да Бога. Адбылося так, што Юліяна перажывала, каб Іван паспеў прычасціцца. 12 жніўня раніцай паведамілі, што Івана быў сардэчны прыступ, прыпадак. І Юліяна вельмі хутка паехала з Лялей туды да яго. Доктар сказаў, што кожную хвіліну ён можа памерці. Яна заходзіць да яго са сваёй сястрой Юліяна. І цытата вельмі кранальная. Мы ўвайшлі асцярожна, але Іван нас зараз жа пабачыў і сказаў ціха і ўрачыста. Павіншуйце мяне, я сёння прычасціўся.
Мы прыйшлі вас павіншаваць, адказалі мы. Ляля дала яму ягоны любімыя мечыкі. Дзякуй, сказаў ён, яны такія прыгожыя. Кветкі-мечыкі, это вось шпажнікі іх называюць, это гладіолусы. Прыгожыя кветкі. Можна выкарыстаць часам у помніках нейкіх дачынення Івана, это ягоныя улюбёныя кветкі. Але прайшоў літаральна кароткі час, літаральна яна засталася Юліяна з ім да канца дня, і ўрэшце рэшт ён у яе на руках і памірае. Яна казала, якую прыгожую, спакойна, ціха, кранальна, якую прыгожую, Юліяна казала, якую прыгожую смерць Бог яму дараваў. Падумала я і ціха малілася. Доктар, які прыйшоў закапаны праз гэтае здарэнне, сказаў: ён меў лёгкі канец. Гэтак спакойна рэдка хто засынае навекі. Складаю пані і беларускаму грамадзянству мае шчырыя кандаленцыі. Беларусы ў ім патрацілі аднаго са сваіх найлепшых сыноў. Урэшце рэшт, Іван Луцкевіч быў пахаваны ў Закапаны. Пахавалі 23 жніўня 1919 года пасля такой жалобнай імшы. Стужкі неслі розныя людзі, вось, і народы. І таксама Юліяна казала: я парупілася, каб каля магілы паставілі загарадзь, пасадзілі кветкі на магілцы і зрабілі здымак. Мы зараз гэты здымак у добрай якасці можам бачыць магілу Івана Луцкевіча, як яна выглядала. І Ляля Менкі пасля нейкім сэнсе прароча казала: крыж і магілку час сатрэ, але той помнік, але той вогнік, агеньчык, вогнік, які ты запаліў, разагрэўся ў грознае полымя, которого ніякая сіла затушыць ужо не здолее. І мы ведаем, што магіла Івана Луцкевіча была страчана, цела хацелі перапахаваць, але, на жаль, упушчэнне зрабілі нашы беларускія папярэднікі, дзеячы, не перавезлі, не перапахавалі. Пасля на магіле Івана Луцкевіча з'явілася іншае пахаванне іншага чалавека. Калі помнік не даглядаецца, калі крыж не даглядаецца, месца. Напэўна, з'явілася нават і яшчэ адно пахаванне зверху. Яно было доўгі час страчана, дзе ён пахаваны, але зараз даследчыкі прыйшлі да высновы, дзе канкрэтна дзе ён пахаваны, але над ім яшчэ целы іншых, ужо пасля спачуўшых людзей. І ўсёшку, рана ці позна варта паспрабаваць знайсці цела Івана Луцкевіча і перапахаваць яго у Беларусі, каб ён вярнуўся ў той край, якім жыў. Зямлю з Закапаны взялі частачку зямлі і зрабілі сімвалічную магілу, кенатаф на могілках Росы у Вільні, славутых могілках. А я скажу, што ў Мінску ёсць напамін пра Івана Луцкевіча, бо у парку Янкі Купалы там раней праходзілі пачатку 20-го стагоддзя вуліцы Хрышчэнская, Садовая, Садова-Набярэжная. І вось у Луцкевічу, у мамы, былі дом па вуліцы Садовай і па вуліцы Хрышчэнскай. І не так адносна нядаўна, менш чым 10 год назад, у 2018 годзе, з'явіўся камень. У памяць, што тут стаялі дамы Івана і Антона Луцкевіча. І там недалёка ад гэтага камня ёсць таполя, Дзюнікава таполя, бо племяннік Івана Луцкевіча, гэта сын Эмілі, вылавіў свіслачы дрэўца, падумалі, што яблыня, пасадзілі, апынулася, што таполя, яна зараз велізарная. Адшукайце гэтую таполю, Дзюнікаву таполю у парку Янкі Купалы, недалёка ад камня. І мне давялося ў свой час, пашчасціла зберагчы, захаваць, абараніць падмуркі дамоў Луцкевіча. Яны ёсць унізе непадалёку ад гэтага камня. Яны чакаюць, магчыма, калі-небудзь музея вось гэтага дзеяча. І удалося іх зберагчы, хаця гэта было непроста. І я скажу яшчэ тое, што калі вы знойдзеце камень Івана Луцкевіча ў парку Купалы, то бліжэйшая лавачка злева, бліжэйшая лавачка каля камня, только левее. Яна стаіць на падмурках дамоў Луцкевічаў, аднаго з дома. Я яе называю
лаўка Івана Луцкевіча. Ну, асабіста я так называю, хаця яны нічым не адрозніваюцца. І там можна прысесці, падумаць пра гэтага чалавека і нейкія свае планы, свае нейкія то, што ты хочаш зрабіць, здзейсніць, штосьці добрае, можна паспрабаваць зрабіць, прыняць рашэнне на гэтай лавачцы, бо фактычна гэты чалавек шмат што паспеў зрабіць. Ну і на завяршэнне скажу, што будзем памятаць Івана Луцкевіча, ягоны подзвіг, ягоную няўрымслівасць. Будзем памятаць, што не варта за грамадскімі справамі забывацца пра Господа. І завяршыць хацелася радкамі такога радкамі верша на смерць Івана Луцкевіча «Снячы лучнік» Ежы Янкоўскага. Ён пісаў наступныя радкі для нас, беларусаў. «Бо не знае айчызна, хто выхадзіў яе ў рваных ботах, бо не ведае родная, каго пыл яе святасці знішчу, бо сама не згадае, хто цяжкі кляйноты ўсцяж насіў у вантробе». Будзем ведаць гэта імя Івана Луцкевіча, будзем яго шанаваць, будзем чытаць успаміны Юліяны Мэнкі, будзем падыходзіць у тым ліку і да каменя у парку, у каменя ў гонар Івана Луцкевіча. Дзякуй вялікі, з Богам, да пабачэння. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.